Асноўным арганізатарам міжнародных кнігазнаўчых чытанняў традыцыйна з'яўляецца Нацыянальная бібліятэка Беларусі. І дазвольце прадставіць слова генеральнаму дырэктару Нацыянальнай бібліятэкі, доктору педагагічных навук, профессору Роману Степановичу Матульскому. Добрый день, поважанные коллеги, добрый день, поважанные сябры. Як завсёды хочется мне сказать, вельмі рада вітаць вас в зале нашей бібліятэцы. Але, на жаль, жыццё вносит свои коррективы. Мы сегодня с вами працуем виртуально. Ну, в этом есть, как кажут, свои недохопы, але думаю, что есть и свои плюсы. Конечно, всем нам хотелось бы потиснуть одному руку, обнять сябров, поглядеть друг другу в очи, погутарить в кулуарах об своем житті. Але тым не менш, думаю, что якраз відеотрансляція дає нам магчымасць расширить коло наших удзельнікаў, прыцягнуць тых, хто магчыма, не змог бы приехать непосредственно в Мінск, в нашу бібліятэку, а зараз мае магчымасць удзельнічаць у нашым мерапрыемстве віртуальна. Наши кнігазнаўчыя чытання сталі уже з аднаго боку традыцыйным і разам з тым аўтарытэтным міжнародным форумам, які дазваляе абмяркоўваць шырокае кола самых розных пытанняў в галіне кніжнай культуры наших краін. І сьогодні, як сказав Олесь Александрович, наша сустрэча прымеркавана да вельмі знакавай юбілейнай даты 500-годдзя заснавання Жыроўіцкага манастыра. Май гэта заўсёды той час, калі ў Жыровічах праходзілі святы з нагоды з'яўлення іконы Божай Мацері. На жаль, зноў ж такі, гэты год это свято адбываецца крыху інакш, внесены коррективы в графік, але я ўпэўнены, што большасць з вас пры жаданні будзе мець магчымасць пазнаёміцца і з той выставай, якую падрыхтавалі мы разам з манастыром у вельмі хуткім часе, пазнаёміцца з вынікам рэалізацыі нашых праектаў, і мы з вами абмяркуем таксама далейшую нашу навуковую працу на традыцыйным нашым міжнародным восеньскім кангрэсе. Нам вельмі прыемна, што наш кангрэс падтрымалі, і сёння в нашай рабоце прымаюць удзел нашы калегі, нашы сябры, нашы суседзі з Літвы, Польшы, Украіны, Расіі. Усяго каля 100 чалавек падалі заявкі, даслана больш за 60 тезисов, докладов, выступленняў, і сённяшняе наше сумове будзе усім нам карысна. Я жадаю вам всім плённага абмеркавання наших актуальных пытанняў, жадаю пашырэння кола сяброў, а яшчэ жадаю усім нам плёну і галоўнае добрага і моцнага здароўя. Плённай працы, калегі.